Добрый день. Я наставник гісторыі і грамадазнаўства Махновецкай сярэдняй школы Мазырскага района. Яшчэ на пачатку свайго творчага шляху я задумаўся, чаму вучні з лёгкасцю запамінаюць сюжэты серыялаў, але забываюць гістарычныя падзеі і даты ўжо праз тыдзень. Чаму эмацыйныя моманты ў нашым жыцці застаюцца назаўжды, а веды з падручніка прападаюць акурат пасля кантрольнай. Сёння моя сістэма работы – гэта выкарыстанне прыёму когнітыўнай візуалізацыі на уроках гісторыі. Гэта не проста прыгожыя карцінкі, гэта цэлая тэхналогія, якая дазваляе перапрацоўваць інфармацыю. Асабліва актуальнай такая работа становіцца ў наш час у эру штучнага інтэлекту. Прыёмы когнітыўнай візуалізацыі – гэта як даць вучням акуляры, праз якія відаць не толькі літары ў тэксце, але і што адбывалася, з чаго складалася і па якіх прычынах узнікла. Напрыклад, крыжаносы для шасцікласнікаў – гэта не абстрактная пагроза, гэта інфаграфіка, на якой самі яны расстаўляюць войскі на карце. А каб зразумець унутраны свет Вітаўта, мы не думаем, што хацеў сказаць аўтар. Мы запускаем чат-рулетку ВКЛ. Сельская гаспадарка для семікласнікаў – гэта не проста незнаёмы набор слоў з навін, гэта медыазбука з візуальнымі падказкамі. А для васьмікласнікаў уся гісторыя Беларусі 19 стагоддзя – гэта настольная гульня, якая ёсць не толькі на уроках, але і зімнымі доўгімі вечарамі ёсць дома. Вучні сталі лепш здаваць экзамены і цэнтралізаванае тэсціраванне. З'явіліся пераможцы абласной алімпіяды. Мы з вучнямі перамаглі ў некалькіх творчых конкурсах, абласной канферэнцыі «Пошук», адкрылі ў школе музейную экспазіцыю. Я аб'ездзіў усю краіну з трансляцыяй вопыту ў межах праграмы «Настаўнік для Беларусі». Станавіўся удзельнікам і спікарам абласных, рэспубліканскіх і нават міжнародных семінараў і канферэнцый.